Автобус накіроўваецца па маршруце нумар 35. Плошча Савецкая. Усіх вітаю, шановныя слухачы. Гэта падкаст «Утульны горад», а мяне завуць Даша, і скончылася лета. А каб у дэпрэсіўную восень дадаць трошкі зялёнай фарбы, я вырашыла паразмаўляць пра зеляненне гарадоў. Шчыра кажучы, я нават не вельмі ведаю, што такое гэтае зеляненне. Напэўна, гэта калі масава высаджваюцца дрэвы. Але як і навошта гэта адбываецца, я не ведаю. Адно магу сказаць, напэўна, з уласнага досведу. Калі я выходжу са сваёй родненькай панелькі і бачу вакол кіламетровыя абшары зялёнай травы і ніводнага дрэўца, мне гэта не вельмі падабаецца. І мне было больш прыемна, калі б у мяне каля хаты раслі вялізныя дрэвы, пад якімі можна схавацца ў летнюю спёку, але гэта толькі мары. Вось і ўсе мае ўяўленні пра тое, навошта нам патрэбны дрэвы ў горадзе, і таму я звярнулася да адной эксперткі, якая нам з вамі сёння патлумачыць, што ж усё-такі такое азеляненне, ці гэта толькі пра дрэвы, ці яшчэ пра нешта іншае, навошта і як яго правільна рабіць, і як мы з вамі уласнымі рукамі, амаль што, можам палепшыць сітуацыю з азеляненнем у нашым горадзе. Усім прывітанне, мяне завуць Паліна Бурко, я менеджерка зялёнага тэлефона і таксама на дадзены момант я аператарка зялёнага тэлефона. Гэта такі праект, які дапамагае вырашыць экалагічныя праблемы, якія ўзнікаюць у людзей. Мы дапамагаем, напрыклад, складаць звароты, запрасіць грамадскае слуханне, увогуле шмат у чым дапамагаем. Да нас можна звярнуцца ў розных соцсетках, нам можна нават патэлефанаваць, але адзінае, аб чым мы заўсёды просім мець на ўвазе, гэта тое, што мы не вырашаем самі гэтай праблемы, а менавіта дапамагаем людзям вырашыць іх. Клас, а можаце правесці які-небудзь прыклад пра то, як да вас звярнуліся людзі, вы ім дапамаглі і нешта атрымалася з гэтага? З мінулых выпадкаў да нас звярнулася жанчына, у якой у двары ёсць дзіцячы садок, і ў гэтым садку неправільна высекалі дрэвы, то бок іх там увогуле высеклі цалкам, хаця не мелі на гэта права. І вось зараз гэты працэс ідзе ўвогуле, але зараз ужо жанчына дамаглася таго, што выпісалі штраф з садку, яна збіраецца ісці далей, і мы ёй таксама ў гэтым дапамагаем. Слухайце, гэта цікавы выпадак. Я б, напрыклад, вельмі шмат бы аддала, каб паштрафавалі мой уласны дзіцячы садок. Вось, калі мы ўжо закранулі тэматыку дрэў усяго астатняга, акрамя гэтага, чым яшчэ займаецца ваша арганізацыя? Толькі дрэвамі ці нейкая больш шырокая тэматыка? Увогуле не толькі дрэвамі, нават такімі праблемамі, якія больш звязаны нават не з азеляненнем, а з устойлівасцю, то бок адсутнасцю кантэйнераў там для асобнага збору смецця, ці калі, напрыклад, людзі паркуюцца на зялёных зонах, ці, напрыклад, калі не прыбіраюць за жывёламі ўва двары. З гэтым усім мы можам дапамагчы. І таксама з такіх невідавочных праблемаў гэта пахі, якія сыходзяць ад заводаў розных. Увогуле заводы гэта наша любімая тэма, напэўна. Таксама стан вады, калі ў людзей вада ідзе дрэннай якасці, мы дапамагаем штосьці з гэтым зрабіць. Супер, вы зараз пералічылі ўсе тыя тэмы, якія я сабе пісала у спіс, што я яшчэ хачу абмеркаваць у падкасце. Але давайце вернемся да азелянення менавіта. Скажыце, а што такое ўвогуле азеляненне гарадоў? Калі прям зусім з такога гуглаўскага паняцця ці з Вікіпедыі, гэта проста працэс, калі ў горадзе з'яўляецца больш раслінаў і ён становіцца больш экалагічным. Але ўвогуле я б гэта не казала так. Хутчэй гэта спосаб гарадскога планавання, структуравання горада. Магу коротка распавесці пра гісторыю, як гэта ўсё пачалося, з таго, што я ведаю пра азеляненне гарадоў. Яно пачалося з 18 стагоддзя, пасля Вялікай французскай рэвалюцыі, калі пачалі паяўляцца вялікія гарадскія грамадскія паркі, бо да гэтага у людзей не было такой магчымасці з-за таго, што ўсе гэтыя паркі належалі багатым толькі людзям. Але з-за таго, што пачаліся сацыяльныя праблемы, сацыяльна-палітычныя праблемы, гэтай зялёнай тэрыторыі пачалі з'яўляцца і ва ўладанні звычайных простых людзей, і яны пачалі станавіцца, так скажам, камунальнымі, то бок агульнага карыстання. Увогуле, так працэс пачаўся актыўна з 19-20 стагоддзяў. Зараз адразу, так, напэўна, гэта будзе наступнае пытанне да мяне, навошта яно патрэбна, гэтае азеляненне. Увогуле зараз гэта такое пытанне, па-першае, эстэтычнае, таму што ўсё ж не хочацца, напэўна, нікому жыць у горадзе, дзе проста шэрыя будынкі.
Ну, ці ў лепшым выпадку не шэрыя, а якія-небудзь рознакаляровыя. Але нікому не хочацца жыць проста вось сярод каменных джунгляў. Па сутнасці арганізоўваецца гарадская прастора, калі таксама там ёсць месца прыродзе. Але з больш тэхнічнага боку гэта, канешне ж, напрыклад, дапамагае пазбавіцца ад шуму лішняга, напрыклад, ад дарогі, ці ад завода таксама якога-небудзь. Дапамагае таксама ачысціць паветра, відавочна. Дапамагае стварыць цень у тых месцах, дзе гэта патрэбна. Але насамрэч азеляненне гэта не толькі пра дрэвы. Я хоць сама і пачала зараз так казаць. Азеляненне гэта таксама пра розныя расліны, гэта і пра хмызняк, і пра проста кветкі, і пра траву, якая можа расці, і пра вадасховішчы, якія могуць быць у горадзе. І шмат чаго іншага. І, на жаль, вось у людзей узнікае такое меркаванне, што азеляненне гэта абавязкова, калі шмат дрэваў, але гэта не так. Азеляненне гэта калі проста становішча больш экалагічнае, ну, імкнецца быць экалагічным, і часам гэта... Ну, вось проста прыклад, калі гэта нейкі пустынны горад у пустыні, ну, не будуць жа там спецыяльна саджаць дрэвы, таму што вось азеляненне гэта пра дрэвы. Гэта хутчэй проста пра сувязь з той прыродай, якая ёсць у горадзе на дадзены момант. Гэта нейкая разнастайнасць, якая мае месца быць у горадзе, каб дапамагаць усяму свету, жывёльнаму, ўсёй прыродзе існаваць разам з чалавекам і чалавеку разам з прыродай. Атрымліваецца, што дрэвы і кустарнікі і ўсе астатнія расліны, яны яшчэ і жывёльнаму свету дапамагаюць існаваць, так? Канешне, я магу прывесці вельмі такі цікавы прыклад. Праўда, не з Беларусі, але проста з тэндэнцыі еўрапейскай, якую я бачу, пра якую я ведаю. А зараз я жыву ў Рызе, і тут нават спецыяльна адзін з такіх пунктаў, што нельга выкошваць траву, калі яна там далей за некалькі метраў ад сцежак, таму што існуюць пчолы, і тут гэта такое вельмі моцнае пытанне. Тут нават мэрыя горада мае свае гэтыя вулі, і вось яны гэтым займаюцца, і па правілах цяпер з гэтага году нельга выдляць траву паўсюль. Бачу гэтую тэндэнцыю таксама ў розных еўрапейскіх гарадах. Нядаўна была ў Швейцарыі, там заўважыла, што таксама ў асноўным зараз вырошчваюцца не проста там кветкі, як у нас, якія-небудзь тюльпаны, там ці нешта такое, вырошчваюцца палявыя менавіта кветкі. Экалогія, так, пытанне, і не толькі пчолы, але яшчэ проста для зямлі самой. У еўрапейскіх краінах гэтым займаюцца ўсё ж такія спецыялісты, спецыялісткі, якія больш разбіраюцца ў гэтых пытаннях, чым у нас, тому што у нас, мне здаецца, гэта робіцца крыху так, абы як, абы штосьці расло, а што не так важна. Давайце тады патлумачым гэтую сувязь паміж пчолкамі, пташкамі, кажанамі, кім-небудзь яшчэ і стабільным прыўкрасным жыццём у горадзе. Таму што сувязь невідавочная ўсё ж такі. Ох, я нават не ведаю, як гэта патлумачыць, но мне здаецца, гэта чымсьці такім лагічным, што ўсё ж чалавек не адзіная жывая істота на планеце, і калі мы будзем перанасяляць проста ўсё тут, то дзе застанецца месца для іншых істотаў. Вядома, што мы ўсе залежныя адно ад аднаго, і без існавання жывёлаў мы проста не выжывем як від. У прынцыпе, жывёлы яны удзельнічаюць у розных экалагічных працэсах. Гэта, не ведаю, гэта як правіла. Я нават не ведаю, як гэта патлумачыць, бо мне гэта здаецца чымсьці такім прям базавым. І вядома, што ўсё яно мае права і павінна існаваць у горадзе ў тым ліку. Зразумела. А як вам такое меркаванне, што навошта напладзілі гэтых галубоў? Лятучыя шчуры, неяк так я чула. Вядома, што чалавеку не заўсёды будзе камфортна, калі чагосьці зашмат, ці проста камусьці хтосьці не падабаецца, ну, такое жыццё. Землю сялянам, фабрыкі працоўным, дрэвы галубам. Напэўна, трэба неяк суіснаваць разам. Але, канешне, калі гэта не пераходзіць у праблемы, калі, напрыклад, пацукі, калі іх занадта шмат, вядома, што гэта не прынясе чалавеку у тым ліку бяспеку і многім іншым жывёлам. Ну, тут патрэбен нейкі баланс. Ну, але гэта, напэўна, ўжо пытанне не зусім экалогіі, колькі пытанне таго, як мы з гэтым самі спраўляемся, як увогуле арганізаваны гэты працэс гарадской, можа, гігіены. А зараз неяк прыгучала, быццам я дыскрыміную нейкіх пацукоў. Гэта не так. Але ўсё ж былі выпадкі ў гісторыі, калі пацукі прыносілі няшчасце. Калі з еўрапейскімі гарадамі больш-менш зразумела, што яны шмат увагі звяртаюць на азеляненне гарадоў і ўвогуле хвалююцца пра лёс галубоў, мышак і ўсіх астатніх, то як з гэтым справа ў беларускіх гарадах? Як на ваш густ? У нас да гэтага няма ніякай справы. Ну, аб гэтым ніхто не думае, асабліва.
будуюцца дамы, такія яскравыя прыклады, гэта каменная горка якая-небудзь ці Мінск-Мір, дзе ну проста ёсць будынкі і больш нічога. У гэтым ёсць пытанне, што ў нас ну па большасці ўсё вырашаюць грошы і сітуацыя сацыяльна-палітычная, якую мы маем у краіне. Ну напрыклад, той жа прыклад каменнай горкі, трэба было пабудаваць вельмі шмат кватэр, каб вось гэта сацыяльнае жыллё даць шматдзетным сем'ям. Вядома, што трэба было хутчэй, кватэры гэта было на першым месцы, ўсё астатняе гэта ну як-небудзь перачакае. Ну ці проста пытанне грошай, як гэта больш Мінск-Мір, напэўна, больш ты падыходзіць, што пабудавалі кватэры, які проста ну вось трэба прадаць, бо гэта вялікі бізнес. Прычым людзі думаюць гэта аб тым, як атрымаць грошы, а не аб тым, як чалавек па сутнасці будзе жыць у гэтым месцы потым. І на жаль, чалавек сам, які жыве там, таксама не заўсёды задумваецца аб тым, як ён будзе жыць. Бо не ва ўсіх ёсць дастаткова грошай, каб купіць сабе іншую кватэру. Увогуле, ну у нас напэўна мноства людзей няма грошай, каб мець уласнае жыллё. І тут ужо неяк ну пытанне стаіць у іншым. Добры прыклад гэта Новая Баравая, як мне падаецца, бо там ёсць ну мноства розных рэчаў, там не толькі пра вось расліннасць, а менавіта пра інфраструктуру саму двароў, што людзям ёсць чым заняцца. І гэта класна, гэта файна. Але зноў-такі які кошт кватэраў гэтых? Я думаю, што ён даражэй, чым кватэры дзесьці яшчэ. Кошт на арэнду нават там даражэй. Зразумела вас. Глядзіце, калі мы звярнем нашу ўвагу на Гродно, ўсё ж такі я гродненка, то у нас ёсць аналагічныя прыклады, як з тым Мінскам-Мір. Гэта ўвогуле амаль любы раён. Вазьмі, там будзе 100-500 панельных хатаў, але ніводнага дрэўца. Або такія малюсенькія, танюсенькія дрэвы, якія, мне здаецца, кожны год высаджваюць, а вялікага сэнсу ў гэтым няма. Як бы ёсць аналаг Новай Баравой. Гэта такі новы раён уздоўж Нёмана на вуліцы Лідскай. І там быццам бы таксама прыгожыя дамы, там дзіцячыя пляцоўкі, такія файненькія, ўсё астатняе. Але, наколькі я памятаю, з дрэвамі там таксама не вельмі. Ні з дрэвамі, ні з кветкамі, ні з кустамі, нічым такім. Як вы думаеце, а з чым гэта зноў жа звязана? Ну, быццам бы праектавалі даволі дарагое жытло для людзей, якія маюць грошы, вось у іх там усё так прыгожа, а дрэў зноў няма. Чаму? Па-першае, як я ўжо казала, пытанне не проста не толькі аб дрэвах, а ў тым, як увогуле арганізавана гарадская інфраструктура, як чалавеку дапамагаюць арганізаваць свой час, жыць побач з прыродай. Чаму не толькі пра дрэвы, таму што гэта можа быць нешта іншае. Напрыклад, зноў, я выбачаюся, што не магу прывесці прыклад Гродна, але прывяду прыклад Мінска. Уручча, напрыклад, дзе вось ёсць гэты парк, я не ведаю, як нават, дзе насупраць гандлёвага цэнтра Порт, ці гэта не гандлёвы, бізнес-цэнтр Порт. Там ёсць такі парк, там у асноўным не дрэвы, там у асноўным рака такая невялікая і проста трава, то бок людзі там прыходзяць загараць. Але агулам, чаму такое магло адбыцца, калі, напрыклад, планаванне было добрым, то бок там усё гэта падлічылі загадзя. Магчыма, гэта пытанне менавіта ці карупцыі нейкай, ці пытанне проста вось наша дзяржаўнага планавання, як ввогуле да раслінаў ставіцца, то бок ну, садзяць вось гэтыя маленькія тонкія дрэвы, якія нікому нічога не прыносяць. У нас проста ёсць вось гэтыя камбінаваныя пасадкі, калі дзесьці высякаюць дрэва і замест яго садзяць там некалькі новых дзесьці. А дзе пасадзіць, гэта ўжо не так важна, проста ёсць такі тыпу закон, правіла, і ўсё, далей мы не задумаемся. Галоўнае, каб усё па закону, тыпу. Увогуле, у нас вельмі складанае пытанне наконт азелянення, таму што асабліва гэтым проста займаюцца там зеленбуд які-небудзь, але ніхто асабліва не падлічвае ці не плануе гэта па-нармальнаму. То бок няма агульнай працы там ландшафтных дызайнераў з рознымі навукоўцамі, якія скажуць, які будзе ўплыў на экалогію вось гарадской прасторы і так далей. У нас вось проста гэта ідзе, усё ідзе па плану. А што і як ідзе, гэта ўжо не так важна, на жаль. Галоўнае гэта план. Фармалізм такі фармалізм, але давайте вернемся да гэтых худзенькіх дрэў. Глядзіце, калі высаджваюць вось гэтыя саджанцы, быццам бы, ведаеце, як на кірмашах прадаюць там яблыня і грушы, гэта вось такія маленечкія хварасцінкі, і вось іх утыкаюць у зямлю і чакаюць, пака з гэтай палачкі нейкая бярозка вырасце. Можа, я нешта не разумею, можа, так і трэба. Можа, насамрэч, трэба пасадзіць тую раслінку і чакаць 10-20 год, пакуль ад яе з'явіцца нейкі цень хаця б.
ці ўсё ж такі трэба неяк па-іншаму, як вы думаеце? Наколькі я памятаю, у гэтым няма асаблівай праблемы, бо дрэвы ў гэтым узросце прыкладна пачынаюць садзіць, таму што ўжо дарослае дрэва, наколькі я памятаю, нельга. У нас у Беларусі гэтыя дрэвы вырошчваюць у спецыяльных пітомніках, спецыяльна чакаюць некалькі год, пакуль візьмуць да пэўнага ўзросту, калі іх можна ўжо перанесці ў месца, дзе яно будзе расці. Справа толькі ў тым, што, як я ўжо сказала, няма агульнай працы з людзьмі, якія больш разбіраюцца ў гэтай тэме, і дрэвы часам садзяць там, дзе яны, насамрэч не вельмі добра прыжывуцца. Не абавязкова, каб уся вось гэтая вольная тэрыторыя была прям уся ў дрэвах. Гэта можа быць і што заўгодна. Ведаеце, мне здаецца, ва ўсякіх такіх сацыяльных пытаннях, калі прадстаўнікі дзяржаўнай службы выконваюць свае абавязкі чыста фармальна, паўстае пытанне, а можа быць, гэта варта ўвогуле перадаць прыватнаму бізнесу, каб яны ўсім гэтым займаліся? Ці ўсё-такі гэта справа гарадской адміністрацыі? Як на ваш густ было б эфектыўней? Існуюць розныя абсалютна варыянты. Я больш схіляюся да таго, што гэта справа дзяржавы, то бок дзяржава павінна быць адказнай, то бок нейкія дзяржаўныя інстытуцыі, таму што гэта нешта такое даволі базавае, што ёсць у нашым жыцці, і ўсё ж даваць гэта базавае нейкаму бізнесу, які ў асноўным мае пад сабой мэту мець прыбытак, чым нейкія дабрачынныя мэты. Вось вы кажаце дзяржава, а вось прадстаўнікі дзяржавы зараз кажуць, што дрэвы ўздоўж дарогі, напрыклад, трэба абавязкова вырубаць, бо яны небяспечныя, яны падчас навальніцы могуць упасці на дарогу, і ўвогуле яны шкодныя. Як вы думаеце, маюць рацыю такія чыноўнікі, калі такое кажуць? Канешне, не, але не думаю, што яны такое кажуць, бо часта спецыяльныя дрэвы вырошчваюцца ля дарог. Як я ўжо казала, гэта абараняе ад шуму лішняга, ад забруджвання паветра. Але, працую ў зялёным тэлефоне, ведаю, што ў нас дрэвы часта высякаюць проста абы-як, і там, дзе гэта не трэба, але па законе высякаць дрэвы, калі яны не маюць ніякай небяспекі пад сабой, то бок калі, напрыклад, там дрэва не кранае нейкую камунікацыю і так далей, не маюць права. Для гэтага павінны прыйсці грамадскія слуханні, і толькі потым, калі людзі згодныя, то могуць высекчы дрэва, калі яно не мае небяспекі. Калі проста чыста тэарэтычна да дрэва можа трапіць маланка, тэарэтычна яна можа трапіць і ў прыпынак грамадскага транспарту, таму што павінны знесці прыпынкі грамадскага транспарту, напэўна, не. Яшчэ адно пытанне пра тыя ж самыя дрэвы і пра тое, як з імі трэба абыходзіцца. У адным раённым цэнтры, не будзем яго называць, адбываліся неяк абласныя дажынкі. І дзеля гэтага свята з дрэвамі зрабілі наступную рэч, каб усё было прыгожа і каб усе былі задаволеныя. У дрэў паабразалі увогуле усе галіны, і вось ва ўсім парку стаялі такія стоўбікі з маленечкімі галінамі, там, дзе 2-3 лісцікі. Цень ад гэтых дрэў відавочна быў такі сабе, але ўсё гэта тлумачылася быццам бы для дрэў і для іх формы гэта неяк карысна, і вось яны потым будуць расці прыгожыя. Што гэта было? Гэта вельмі памылковае меркаванне з боку нейкіх чыноўнікаў. Увогуле такая высечка гэта неправільна, як і з тым садком, пра які распавядала на пачатку, можа атрымаць арганізацыя, якая ўсё гэта выканала штраф, як мінімум. Існуе цэлы алгарытм таго, як і што рабіць у гэтым выпадку. Я яго так дакладна па пунктах не перакажу зараз, але проста так пазначу, што ў зялёнага тэлефона ёсць бот у тэлеграме, дзе ёсць гэтыя алгарытмы, і там можна прачытаць, што можна рабіць. Але гэта неправільна, і з гэтым трэба змагацца, так. Тады скажыце, што трэба ўсё ж такі рабіць з дрэвамі, каб ім прыдаваць якуюсьці форму, і ці трэба ўвогуле? Можа, вось як растуць, так няхай растуць у тым парку. Якая розніца? Я ведаю, што ёсць вось гэтыя кампазіцыі, так скажам, калі спецыяльна вось неяк абразаюць гэтыя дрэвы і робяць там нейкія, не ведаю, шарыкі такія. Гэта робіцца шмат дзе, і ў гэтым, па-мойму, няма праблемаў. Могуць расці проста дрэвы як дрэвы, галоўнае, каб яны не стваралі небяспекі. Вядома, што калі галінка ідзе на нейкую тэлекамунікацыю і падобнае, то яе могуць высекчы, як я ўжо казала, і высекчы без грамадскага дазволу. Увогуле, гэта такое паняцце, гэта больш, напэўна, паняцце дызайну. Наколькі я памятаю, па курсе выяўленчага мастацтва ў універсітэце дрэвы могуць вырошчваць па двух тыпах. Гэта па тыпу французскага парку і англійскага. Французскі гэта калі ўсё так падпарадкавана. Там ужо ёсць такія варыяцыі, калі спецыяльна там неяк рэжуць гэты дрэвы, каб усё было выглядала неяк сіметрычна. А ёсць англійскі тып парка, калі растуць дрэвы, як і растуць, іх проста акуратна там нешта прыбіраюць, каб выглядала проста прыбраным, але ў той жа час натуральным.
Не ведаю, у нас, напэўна, пра гэты тыпы паркаў ніхто асабліва не задумваецца, просто ёсць нейкі, напэўна, зноў такі план, зроблены якім-небудзь старым савецкім дзядком, што вось трэба такі зрабіць шарыкі і робяць шарыкі, і ўсё, ніхто не задумваецца. Мне здаецца, варта імкнуцца да таго, каб уключаліся хаця б на валанцёрскіх пачатках нейкія ландшафтныя дызайнеры, дызайнеркі і дапамагалі з гэтым пытаннем. А вось давайте тады вернемся да пытання паркаў. Я, як заўсёды, па сваёй звычцы ўсё параўноўваю з Вільняй, і калі я апынулася ў Вільні, для мяне быў такі шок, што ў Вільні амаль няма паркаў у нашым разуменні. Гэта ўсё нейкія лесапаркі, то бок там няма асфальтаваных нейкіх дарожак, там усё такое, там нейкія быццам бы тропкі, шляшкі, дрэвы, вядома, там не падразаюцца, наколькі я нешта ў чымсьці разумею. І ўвогуле, калі ты заходзіш глыбей і глыбей у гэты парк, ты ўжо так начинаеш азірацца, а ці няма тут якога клішча, а каб мне тут каго не падсапіць. Вось, гэта спецыфіка Вільні. І я нават не ведаю, як мне болей падабаецца. Таму я запытаюся, як болей падабаецца вам. І так, у гэтым няма ніякага правілу. Яно можа быць па-рознаму, як я ўжо казала, увогуле вось гэта ўся гарадская прастора, якая занята нечым прыродным, яна павінна быць рознай. І відавочна, што дзесьці варта зрабіць арганізаваны парк, у якім акрамя дрэваў будзе... Ну, я, напрыклад, з Рыгі, дзе я жыву, вось мне побач дома ёсць парк, у якім ёсць дзіцячы маленькі басейн. Типа такі каменны, і там дзеці пляскаюцца. І вось гэта класна, там у цэлым увесь гэты парк вельмі арганізаваны, там ёсць асобныя зоны, там зона з рэстаранам, зона з фонтанам, зона з басейнам, розныя спартовыя пляцоўкі і проста трэба дзе пагуляць. Ну, ёсць і лесапаркі, у Мінску таксама. Ну, тут у Рызе ёсць, у Мінску таксама гэта Мязвежына, напрыклад, якое-небудзь. І будзе па-рознаму, гэта клёва, класна, адзінае толькі. У чым у такіх месцах, дзе такі вялікі лесапаркі, няма нейкай дастатковага асвятлення, гэта проста нагода злачынствам здзяйсняцца часцей, але ўсё ж гэта ўжо пытанне не таго, як экалагічны наш горад, а пытанне культуры чалавечай і таго, як мы ставімся адно да аднаго таксама. А скажыце, калі ласка, ці былі вы ў Гродні, а канкрэтней у парку Жалібера? Была, але гэта ўзімку было, так што я не магу асабліва нічога сказаць. А ў мяне там пытанне не пра азеляненне, у мяне будзе хутчэй пытанне ўвогуле пра ўсю гэту пляцоўку, то бок гэта такое вылажаная пліткай вялікая прастора, там далей парк атракцыёнаў, і там увогуле няшмат месца, дзе ты ўвогуле можаш сесці на лавачку і атрымаць асалоду менавіта ад прыроды, дрэў і спеваў птушак, таму што тут у нас помнік, тут у нас атракцыёны, тут у нас кавярня, тут дзеці бегаюць, тут нейкі мосцік. Як вам паркі такога тыпу? І ці можна гэта ўвогуле называць паркамі? Ну, паркам, напэўна, можна назваць, але зноў мы вяртаемся проста да таго паняцця, што у нас гэта ніяк не падлічваецца, не плануецца загадзя, няма такой вялікай працы перад тым, як штосьці пабудаваць, гэта хутчэй робіцца неяк выпадкова. Але ў маім меркаванні, канешне, лепш так, чым увогуле ніяк. Лепш, каб у нас былі паркі хоць такія, хоць з адным мосцікам і там з адной дзіцячай пляцоўкай, чым увогуле ніякага парку, а проста будынкі. Давайте тады да пытанняў кошту. Аднойчы у выданні Гродна Лайф выйшаў артыкул «Гродзенскі кашалёк» ён называўся, калі я не памыляюся, аб тым, колькі каштуюць усякія гарадскія рэчы кшталту там скамейка, вазончык, нават не колькі яны зараз каштуюць, а тое, што кожная гэтая маленечкая рэч, яна мае свой кошт, і што калі тут паставілі нейкі вазончык, тут зрабілі клумбачку, тут высадзілі дрэва, то гэта мінус у бюджэце, і заўсёды менеджеру прыходзіцца як бы абіраць, ці тут пакласці новую дарогу, ці тут высадзіць дрэва. Я да чаго вяду? Глядзіце, у нас ёсць гэты прышпел з кветкамі ў вазончыках, якія вісяць на стаўпах. Нейкія клумбачкі, якія вылажаны каменнямі, там яшчэ пафарбованымі камянямі будзе вылажана нешта кшталту 80 год пабедзе. Мне здаецца, гэта ўсё каштуе шалёных грошай, і гэта не настолькі прыгожа, як гэта дорага. Скажыце, ці я не памыляюся, і калі я не памыляюся, ўсё ж такі, можа быць, ёсць нейкі больш танны спосаб зрабіць нешта прыгожае ў горадзе? Ну, вядома, што ёсць, але зноў-такі мы сутыкаемся з сацыяльна-палітычнай сітуацыяй у краіне, і тым, як у нас усё арганізавана, у нас няма ніякай празрыстасці ў гэтым працэсе, няма тэндераў, няма конкурсаў на тое, што зрабіць з нейкімі месцамі, хто будзе адказнымі за пытанне там раслінаў. Ну і таму маем, што маем. Але давайте падумаем, якія гэта могуць быць ідэі.
То бок калі не клумба з каменнямі, дзе вылажана 80 год пабедзе, і калі гэта не кветачкі ў вазончыку, што гэта можа быць? Як я ўжо казала, тут залежыць ад таго, што менавіта падыходзіць пад гэтую тэрыторыю, на якой гэта робіцца, якая ўвогуле сітуацыя там, што натуральна там расце, як з гэтым можна спрацаваць. І можна высадзіць, не ведаю, палявыя кветкі прыгожыя і зрабіць вуллі для пчолак, якіх я ўжо пазначала ў пачатку. Вельмі іх люблю. Можна зрабіць тую ж дзіцячую пляцоўку, паставіць проста крыху там, зрабіць яе больш натуральнай. Можна зрабіць маленькае вадасховішча. Маё любімае самае, чым я марыла, што я хацела ў Беларусі, вось у сваім двары, разладзіць урбан-сад такі, гэта калі ёсць нейкая пустая прастора, у якой ставяцца скрынкі, і ў гэтых скрынках можна штосьці вырошчваць. І гэта такое, тыпу, агульнае для усяго двара. Па-мойму, гэта афігенна. Я заўсёды так жартую, што я вось марыла такое мець у сваім двары, і калі пераехала ў Рыгу, выпадкова жыву прям побач з урбан-садам, такім арганізаваным. Хацелася б мець такое больш у Беларусі. Гэта проста нават пытанне не эстэтыкі, а ў тым, як чалавек, менавіта, то бок гэта удзел многіх людзей, якія жывуць на гэтай тэрыторыі, вось у гэтым працэсе, і нейкая свабода, што яны могуць вырасціць штосьці самі. І плюсам нейкая дапамога, нават людзі, якія вось не маюць вельмі такі вялікі заробак, у якіх няма там лецішча, куды паехаць, яны могуць вырошчваць штосьці самі прямо ў сваім двары. Гэта прям класна. А я вам магу сказаць аналаг такіх урбан-садкоў, таму што ў невялічкіх гарадах беларускіх звычайна для панэльных дамоў старых ёсць маленькія гародчыкі, куды прыходзяць усе суседзі, і там вырошчваюць агуркі. Не тое, каб гэта было супольнае камуністычнае нейкае ўтварэнне. Усё ж такі там усё размежавана па градках. І звычайна яшчэ на першым паверсе сядзіць якая-небудзь бабулька, якая ўсё гэта пільнуе, і не дай табе Бог з'есці агурэць з чужой градкі. Ну, гэта ўсё даволі цікава выглядае, калі ў нас тут панэльныя дамы, тут паркоўка, тут агародчык. Ці можна гэта лічыць такім урбаністычным садам, як вам падабаецца? Ці гэта ўсё ж такі нешта іншае? Насамрэч так, это можна лічыць тым, што мне падабаецца, проста залежыць ад таго, як людзі ўдзельнічаюць у гэтым працэсе. І, напэўна, тут пытанне ў тым, як арганізавана культура людзей, ці скрадаюць яны гэтыя агуркі чужыя, ці не. Вядома, што ў тым садзе, аб якім я мару, таксама ёсць нейкая павага да таго, да працы іншага чалавека. І калі чалавек вырошчвае для сябе і не дае табе, ну, па сваёй волі, то відавочна я не хачу, каб проста скрадалі. З таго, што мы маем у Беларусі, я ведаю такі прыклады. Нават у Мінску я бачыла, што людзі вырошчваюць там штосьці ў сваіх дварах, прямо пад вокнамі. Часта гэта такія бабулькі менавіта, якія робяць гэта таксама проста па сваёй ініцыятыве. Не хочацца быць такой нейкай нуднай зараз, але скажу, што проста так вырасціць пад вокнамі, менавіта ў зямлі, нават калі гэта нейкія маленькія расліны, нельга. Проста часам заплюшчваюць вочы, калі гэта нейкія, ну, бабулькі. Бо ў нас, ну, ёсць правіла, што гэта трэба узгадняць не проста таму, што вось дзяржава так захацела, проста таму, што можа праходзіць розныя камунікацыі, напрыклад, пад зямлёй. І на гэтым месцы проста фізічна нельга штосьці вырошчваць. Калі гэта ўзгадняць, калі ўсё ў парадку з гэтым, то чаму не? Але ж, калі ўсё-такі мы спыталі, ці няма ніякіх камунікацый у нас у двары, нам сказалі, што не, усё ок. Што я магу без тысячы там узгадненняў у выканкаме і так далей зрабіць вось проста прямо зараз у сваім двары, каб мне было прыгажэй, зеляней і прыемней? Ну, можна проста запрасіць высадзіць штосьці менавіта праз нейкія звароты, то бок нават не самастойна падаць заяву проста на гэта. Я сама рабіла, я лічу сябе чэмпіёнкай па зваротах на 115 бел. Я ўсім гэта кажу. 115 бел — гэта беларускі партал гарадской гаспадаркі. Зайдзіце туды, калі яшчэ ні разу не заходзілі. Я сама прасіла, калі бачыла нейкія пустыя месцы, прасіла там нешта вырасціць і вырошчвалі так. Хмызняк нават той жа могуць пасадзіць. Ці там нейкае дрэва. Ідуць насустрач, на здзіўленне, тому што параўнанні з чымсьці іншым, там з рамонтам чагосьці, гэта не настолькі дорага, нармальна атрымліваецца. Калі не 115 бел, то можна звяртацца ў ЖЭС ці ў таварыства ўладальнікаў, ці калі гэта не дваровая тэрыторыя, то Зеленбуд. У іх ужо удакладняць гэтае пытанне, можна, я думаю, з імі дамаўляцца і штосьці вырошчваць самастойна, ці каб яны давалі, і чалавек саджаў сам. Можна нават самастойна купіць нейкую расліну, таксама пасля ўзгаднення. Калі вам хочацца менавіта нейкі тып дрэва пасадзіць, можна гэта зрабіць пасля ўзгаднення, можна паехаць у спецыяльны пітомнік, у які можна выбраць дрэва, нават нейкае экзатычнае можна.
Галоўнае, вось што я хочу заўсёды параіць, што калі гэта ўсё ж побач з вокнамі, ці калі гэта такая тэрыторыя, з якой звязана шмат людзей, усё ж гэта варта ўдакладняць з суседзямі і суседкамі, таму што не всем можа падабацца, нават банальна у кагосьці можа быць алергія проста. Але глядзіце, мне здаецца, што акрамя таго, у нас яшчэ і не ўсе дрэвы прыжывуцца, то бок калі я паеду ў пітомнік і набуду там пальму, я яе, канешне, магу высадзіць у двары. Але я не думаю, што праз пару месяцаў мы ўжо будзем есці з яе фінікі. Скажыце, калі ласка, можа ёсць нейкія абмежаванні па вось гэтых раслінах, што лепей прыжываюцца ў нашым клімаце, што горш? Наконт пальмаў, канешне, наўрад ці пальму можна знайсці ў пітомніках, і плюсам да таго звычайны Зеленбуд падказвае, бо якраз таксама мела нядаўна камунікацыю з Менскай урбаністычнай платформай, яны якраз сказалі, што ў такіх выпадках часта Зеленбуд прям вельмі рады, калі людзі таксама цікавяцца гэтай тэмай, яны сапраўды дапамагаюць выбраць ці падказаць, як вырошчваць правільна. А наконт таго, што лепш выбраць, каб вось прям зараз я сказала, можна неяк прыпанцаваць потым да гэтага падкаста спасылку на артыкул, я магу даслаць, дзе напісана. І Паліна сапраўды даслала мне спасылку на артыкул «Как правильно посадить дерево» на сайце «Зялёны партал». Там напісана і з кім трэба ўзгадніць пасадку, і дзе потым саджанец набыць, і як яго пасадзіць, і як потым паліваць. І галоўнае, там напісана, якія расліны звычайна пражываюцца ў нашым клімаце. У прыватнасці гэта бяроза, вярба, ліпа, клён, рабіна і ясень. А што датычыцца кустоў, то гэта беручына, бэз і шыпшына. Важна проста назіраць за прыродай, якая ўжо ёсць на пэўным месцы. Вядома, што тое, што натуральна вырасла там, яно прыжывецца і будзе расці вельмі доўга і добра. То бок, калі ў вас ужо растуць там каштаны, напрыклад, пад вокнамі, варта пасадзіць каштан, а не кактус, напрыклад. Відавочна, што кактус наўрад ці трымаецца, хаця з іншага боку, я так разважаю, можа лі прям чалавек загарыцца гэтай ідэяй і будзе прям клапаціцца пра кактусы, то, думаю, кактус атрымаецца вырасціць, бо я батанічныя сады заўсёды ў любых гарадах наведваю, і вядома, што наведала і ў Рызе таксама, і там раслі кактусы прям на вуліцы, і думаю, а ў Рызе ж клімат яшчэ горш, чым у нас. Тут больш вецер, і холодна, і вільготна, і ўсё такое, але растуць. Балтыйскі клімат жорсткі, я з вамі тут згодная, відавочна. Мы з вамі ўжо гаварылі пра паркі, а ў парках звычайна ёсць клішчы. А ў мяне з першага класу фобія, таму што ў нас у першым класе на дзвярах віселі такія плакацікі кшталту «Энцефаліт», гэта жорстка, беражыцеся. І я чула, што ў парках водзяцца гэтыя клішчы, чорт бы іх пабраў. Скажыце, калі ласка, ці можна з імі неяк змагацца? Можа, ёсць там нейкія цэнтралізаваныя службы атруты кляшчэй ці яшчэ нешта такое? Атрута, гэта ж такое паняцце, но тое, што атручвае клішчэй, яна можа атруціць яшчэ шмат каго. І гэта не вырашэнне дакладна, як і не вырашэнне выкошваць траву пад нуль. Гэта ні да чаго не прыводзіць, і ўвогуле, што ёсць меркаванне, што доўгая трава, гэта знак таго, што там клішчы ёсць, яны могуць быць у любой траве. Адзінае, як можна з гэтым справіцца, гэта суіснаваць і дапамагаць сабе, гэта значыць, па прыкладзе Рыгі, па прыкладзе Латвіі, рабіць прышчэпкі. Тут гэта арганізавана вельмі моцна, я гэта заўважыла, то бок кожную весну іх тут актыўна агітуюцца рабіць гэтыя прышчэпкі, там ад зімой яшчэ пачынаецца за 6 месяцаў. Да пачатку лета яны прям агітуюць рабіць прышчэпкі, бо тут клішчэй вельмі шмат. Тое ж самае ў Беларусі, на жаль, энцефаліт, я ведаю пра гэта, бо мая маці таксама, я аднойчы кусіў клеш, і гэта здарылася вельмі, сур'ёзна ўсё было. Так, такое бывае, але варта пра гэта задумвацца загадзя і проста клапаціцца пра сябе усімі магчымымі і пажадана як мага больш бяспечнымі для сябе асяроддзя спосабамі, чым і з'яўляецца прышчэпка, ў прынцыпе. Зразумела, але ж вы кажаце, што гэтая тэма з выкасам травы, яна не дапамагае. Проста зараз, напрыклад, у Вільні пайшла такая тэндэнцыя касіць траву толькі ўздоўж дарогі, а там далей, хай яна расце хоць у чалавечы рост, кажуць пра тое, што гэта дапамагае захаваць біялагічную разнастайнасць, зноў жа пчолкі там лётаюць, усё астатняе. Гэта правільнае рашэнне, як на ваш густ? Гэта вельмі правільна. Нават не толькі пчолкі, розныя іншыя, то бок птушкам ж трэба чымсьці харчавацца. Трэба дзесьці знаходзіць гэту ежу, так што так. Я ўжо сказала, клішчы не абавязкова будуць жыць у доўгай траве, а для экалогіі лепш, канешне, каб усё існавала ў натуральным выглядзе. Адзіная, можа, праблема, чаму ў Беларусі вось гэта часта, чаму вось у нас высякаюць хмызняк, чаму
Траву гэту таксама выкошваць. У тым, што смецці вельмі шмат, ну і любяць закідваць яго вось доўга, кудысь ідзе гэта не бачна, тыпу. Таксама гэта пытанне ўжо не экалогіі. Экалогія тут ні пры чым. Гэта пытанне культуры чалавека, па-першае, і па-за культурай гэта праблема таго, як нашы вось гэты камунальныя службы спраўляюцца з гэтымі праблемамі і ці робяць яны штосьці. Але перш за ўсё гэта культура, канешне. Трэба вучыць людзей не выкідаць смецце там, дзе ім захочацца, ім жа самім у гэтым жыць. Мне здаецца, мы зноў вярнуліся да пытання пра культуру і пра тое, што пакуль людзі самастойна ў сябе нешта ў галаве не памяняюць і не пачнуць нешта рабіць, нічога і не зменіцца у лепшым накірунку. Можа быць, вы маеце што сказаць яшчэ нашым слухачам на развітанне? Дзякуй шчыра за тое, што праслухалі гэты падкаст. Спадзяюся, вам спадабалася. Змагайцеся, любіце свой горад, любіце прыроду навокал і да пабачэння. І звяртайцеся ў зялёны тэлефон абавязкова. Буду рада адказаць на вашы пытанні. Вядома, абавязкова звяртайцеся ў зялёны тэлефон, падпісвайцеся на яго ў сацыяльных сетках, а таксама не забывайце падпісвацца на наш падкаст, а яшчэ ставіць зорачкі, сярдэчкі і ўсе астатнія прыемныя адзнакі і слухаць нас у Яндекс.Музыцы, Spotify, Кастбоксе, у Google падкастах і ўсіх магчымых платформах. Пачуемся. Бывайте позднее.